Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, дарагія парафіяне, слухачы нядзельнай пропаведзі, касцёл каталіцкі сёння перажывае свята ахвяравання Пана і таксама сусветны дзень кансакраванага жыцця. Божае Слова, прымеркаванае да сённяшняга свята ахвяравання Хрыста ў храме, дае нам адказ на асноўную праблему чалавека, якім з'яўляецца страх смерці. Толькі Христос, мае дарагія, толькі Христос можа вызваліць нас ад гэтага страху. Таму Яго паслаў Бог на зямлю. Таму Христос сам прайшоў праз браму смерці. Сам, як сёння мы пачулі ў другім чытанні паслання да габрэяў, прайшоў, каб праз смерць не зрынуць таго, хто мае ўладу над смерцю. Это значыць д'ябла. Перамог уладу сатаны. Смерць — это наступствы граху, зайздрасці д'ябла, якая прыйшла ў свет. Христос это перамог. І таму толькі Ён мае уладу вызваліць чалавека вось ад гэтага страху перад смерцю. І Христос прыходзіць да нас, каб ачысціць усю зямлю, каб прынесці нам вызваленне і свет, вызваленне і радасць, і суцішэнне. Вось это духоўныя дары, дары Духа Божага, дае Христос. Ён пасылае Святога Духа з Отцом для таго, каб мы абнаўляліся і вызваляліся ад усялякага страху. Ад усялякага страху. Вось, і это уступна хацеў заакцэнтаваць вось гэты момант, а другі момант хацеў бы, каб мы сканцэнтравалі ўвагу на вось менавіта тых, хто сваё жыццё ахвяраваў Богу і касцёлу. Гэта монахі, монахіні у розных харызмах сваіх заснавальнікаў. І так сабе разважыў, думаючы пра слова, што сказаць сёння для тых, хто сваё жыццё прысвяціў. Это дзейнасць Духа Святога. Дух Святы — гэта Духа, якога мы не бачым. Ён вее там, дзе хоча, але Ён абнаўляе, асвячае. Ён кіруе касцёлам, і ўсю дзейнасць збаўлення Ён праводзіць, Божы Дух. А калі узбуджаў на працягу гісторыі хрысціянства розныя харызмы, паўставалі ордэны манаскія, альбо супольнасці манаскія паўставалі, гэта яны з'яўляюцца як бы такімі бачнымі знакамі дзейнасці Духа Святога ў свеце. І уявіце сабе, што ад моманту нараджэння чалавека, дзяцінства, юнацтва, аж да старасці, да адыходу з гэтага свету, Бог так мудра распарадзіўся на працягу гісторыі хрысціянства, што ва ўсіх галінах чалавечага жыцця і на ўсіх этапах чалавечага жыцця ёсць пэўныя супольнасці, якія служаць Божаму народу. Ад дзяцінства колькі ордэнаў і супольнасцяў існуе, которые служаць дзецям, сіротам. Нават нашыя сёстры таксама маюць у сваім харызмаце служэнне дзецям-сіротам, бедным дзецям, якія былі пакінутыя. Святы арцыбіскуп Зыгмунд Шчэнсны-Філінскі для гэтага і таксама заснаваў ордэн, бо былі цяжкія часы. Это толькі адзін прыклад. Прыклад маткі ордзена Маці Тэрэсы з Калькуты. Найбеднейшымі, найубожшымі, кінутымі зусім, як бы, слова не паўстыджуся, на памойку людзей. Сёстры апякуюцца тымі людзьмі, найбольш кінуты. І ў розных галінах навучання, катэхезы, сёстры міласэрнасці, аж па паслугу прадсмертную чалавека. Як мудра Гасподзь вядзе гэта дзела служэння Божаму народу і людзям у свеце. Яны з'яўляюцца такім знакам, жывым знакам, ордэны, монахі і монахіні. А кантэмпляцыйныя ордэны, пра которых мы рэдка і мала чуем. Уявіце сабе, ора эт лябора, людзі знаходзяцца 24 гадзіны у мурах кляштара альбо на сваёй уласнай тэрыторыі, дзе яны толькі працуюць і моляцца, не маючы кантакту са светам.
усё сваё жыццё знаходзіцца ў мурах кляштару для таго, каб вымальваць Божую міласць для гэтага свету. Ласкі патрэбныя ў Бога, яны кантактуюць толькі з Господам, няма кантакту са светам. Мы нават, можа, і не ведаем, колькі ласкаў мы атрымалі ад Господа праз малітву і цярпенні гэтых манахаў. І мы сёння ўвесь Касцёл Божы павінны з павагаю успомніць пра тых і памаліцца за іх, которые за нас моляцца няспынна. За нас моляцца няспынна. Да? У кляштарах. Это служение, да, это ёсць ахвяра Богу. Найцаннейшая ахвяра. Мы сегодня прослухали Евангелие, калі паслухмянасці закону Старого Заповету бацькі Езуса прыносяць яго, каб ахвяраваць Пану. Да. І ахвяравалі дзіця Пану. Монахи і монахіні ахвяроўваюць сваё жыццё Господу і Касцёлу цалкам. У шлюбах беднасці, паслухмянасці і чысціні. Евангельскія рады захоўваюць для таго, каб быць прыкладам для свету, што Бог існуе, што валадарства Божае існуе. Яны замуж не выходзяць і не жэняцца. Не па прычынах людскога разумення, бо іх ніхто не ўзяў альбо не знайшоў сабе жонку. Для валадарства Божага, дзеля валадарства Божага яны выбралі ў сваім жыцці больш вышэйшыя каштоўнасці, каб самім збавіцца і каб свету паказаць, што ёсць вышэйшыя каштоўнасці над нашай людскія разуменні. Вось эта дзейнасць Духа Святога ў свеце і ў Касцёле асаблівым чынам праяўляецца праз паслугу монахаў і монахі. Свядомляйце сабе, браты і сёстры, слава Богу, што гэтае свята было заснаванае, каб мы усведамлялі сабе, да, прыпаміналі сабе, якую паслугу, якое вялікае заданне чыняць гэтыя людзі. Цанілі гэта, да? І сёння у першым чытанні кнігі прарока Малахі, вось гэтыя словы, асабліва калі слухаў, можна аднесці да асобаў, якія прысвяцілі сабе Господу ў манаскім стане. Да? І сядзе як плавільшчык, як той, хто ачышчае серабро і ачысціць сыноў Левія і пераплавіць іх, як золата і серабро. І яны будуць прыносіць Пану ахвяру ў справядлівасці. Ачышчэнне. Гэтыя асобы працуюць духоўна над уласным жыццём, праходзячы праз рознага роду выпрабавання, змагаючыся з пакусамі свету, з пакусамі злога духа, каб паказаць справядлівасць не чалавечую, але Божую. Это людзі, якія сваё жыццё ахвяравалі, для нас знакам з'яўляецца. Спадабаецца Пану ахвяра Юды і Іерусаліма, як і ў дні даўныя, так і ў мінулыя гады. Няхай словы гэтыя да іх адносяцца. Іх ахвяра мілая Богу. Чаму называюць кансекраваныя асобы? Кансекраваныя – это значыць прысвечаныя, адданыя Богу. Это уласность Бога. Это уже не собственность человека. Монахиня, монах – это не собственность человека, это собственность Бога. Консекрованы. Так как консекрованы алтарь, и он предназначен только для культу Божьего. Тут не можно себе там яблочко порезать, покушать, там, знаете, или за стол сесть и, там, и чайку попивать. Это алтарь Божий. И он присвячен Господу, и только культ Божий на нем выполняется. Так само и особы монахов и монахинь – это люди, присвяченные Богу. До их треба с повагой относиться. Это люди, присвяченные Богу, консекрованные, выбранные и помазанные. Ось мы, Господь, мы сегодня славим Тебе и дякуем за живые знаки, харизма у Костёле, да, которые проявляются у разных орденах и супольностях монашских у Костёле, так само у католицкім Костёле у Беларусі. І ось яшчэ апошнія словы напрыканцы нашай гаміліі, якія мы пачулі ў другім пасланні. Христос, які цярпеў, прыходзячы праз выпрабаванне, можа дапамагчы тым, каго выпрабоўваюць.
Мы не павінны баяцца ў сваім жыцці складаць ахвяры Богу, таму што Христос злажыў найбольшую ахвяру айцу за нас. І калі мы нешта робім для Господа, калі мы сваё жыццё ахвяруем Богу, і многія рэчы ахвяруем Богу, яны заўсёды аплачваюцца. Яны запісваюцца ў кнігу твайго жыцця. Кожная маленькая ахвяра, зробленая для Господа, у імя Ісуса Христа, яна ідзе на карысць тваёй душы, на карысць твайго збаўлення. Таму не бойцеся складаць сябе у ахвяры Богу і Богу складаць ахвяры, перадусім міласэрнасці і любові. Усё, што чынім з любові, прыносіць Богу радасць, таму што мы гэта робім з любві да Яго. Амен.